Вітаю! Мяне зваць Воля. Я выкладаю беларускую мову ў Бразіліі. Гэтае відэа для тых, хто вывучае беларускую мову. Сёння нядзеля, добры дзень, добрае надвор'е, сонца, пагода. Сёння у нас шпацыр. Я люблю гэтае месца, гэты пруд. Тут вялікія дрэвы, прыгожыя кветкі, цікавыя птушкі. А там стадыён. Там гуляюць у футбол і глядзяць футбол. А тут людзі бегаюць, тут добра бегаць. І я таксама бегаю тут. А таксама тут ёсць трэнажоры. А там, у цэнтры, скульптуры арыша. Гэта боствы бразільскай рэлігіі кандомблэ. Гэта вельмі папулярная рэлігія тут, у Салвадоры. А дзе вы жывяце? Дзе вы ў нядзелю? Што вы робіце? Пішыце ў каментарах. Пакуль!